Не менш за 17 шагадаў заляцелі ў Беларусь мінулай ноччу. Пры гэтым сама меней 3 расійскія дроны зайшлі ў нашу паветраную прастору непасрэдна з Расіі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітаўт Ціўчык, запрашаю на галоўнае выданне навінаў «Аб'ектыў». Упершыню за амаль 2 гады інфармацыйнай ізаляцыі лукашэнкаўцы паказалі палітвязня Віктара Бабарыку. Неблага ён атрымаецца, тое, што ён схуднеў, там усе худнеюць. Сустрэча з прэм'ер-міністрам і маршалкам Сойму Польшчы. Святлана Ціханаўская распачала 3-дзённы візіт у Варшаву. Спойлеры загаварылі. Гайдукевіч прапаноўвае, каб кандыдатаў на прэзідэнцтва вызначаў гэтак званы ўсебеларускі народны сход. Можа быць, ён і дойдзе да таго, плюне на всялякую імітацыю. Лукашэнкаўцы паказалі Віктара Бабарыку. Амаль 2 гады палітвязень утрымліваўся ў рэжыме інкамунікада, у інфармацыйнай ізаляцыі ад грамадства. У 2020-м былы дырэктар Белгазпрамбанку меўся стаць кандыдатам на прэзідэнта, але рэжым не дапусціў яго да выбараў, а пазней асудзіў на 14 гадоў калоніі. Тэму працягне Наста Печанькова. Схуднелы, але жывым. Пасля доўгіх месяцаў ізаляцыі Віктара Бабарыкі пра лукашэнкаўскі блогер Роман Пратасевіч апублікаваў некалькі фота і кароткае відэа з ім. На фоне жоўтай сцяны кабінету ў Новаполацкай калоніі палітвязень перадае прывітанне дачцэ і ўнучцы. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. Вестак пра Бабарыку не было з красавіка 2023-га. Тады палітвязень у стане сярэдняй цяжкасці трапіў у хірургічнае аддзяленне Новаполацкай больніцы. Прычынай шпіталізацыі называлі вадкасць, што нібыта назбіралася ў ягоных лёгкіх. Як паведамілі актывісты рабочага руху, перад гэтым яго збівалі і змяшчалі ў штрафны ізалятар. Я пабачыў на відэа стомленага, але не зломленага чалавека. Безумоўна, для ўзроста, напамятаю, Віктор Дмітрович уже 61 год ідзе, для яго ўзроста, для тых умоў, для тых выпрабаванняў, якія зваліліся яму на голову, і умоў, у якіх ён увесь гэты час знаходзіўся, я б сказаў, яшчэ неблага ён атрымаецца. Тое, што ён схуднеў, там усе худнеюць. Агулам Бабарыка правёў у рэжыме інкамунікада больш за 600 дзён. Да зняволенага не пускалі адвакатаў, яму не дазвалялі ліставацца з роднымі. Апроч Бабарыкі ў стане поўнай ізаляцыі апынуліся і іншыя апаненты Лукашэнкі, сярод якіх Максім Знак, Мікола Статкевіч, Сергей Ціханаўскі. Такі рэжым ужываецца, як мы бачым, да найбольш вядомых людзей у грамадстве, якія паказалі свае намеры на лідарства, так? І, як мне падаецца, у першую чаргу задача перад рэжымам стаіць зламаць гэтага чалавека. Зламаць, каб ён згубіў свае ўсе чалавеческія якасці, каб ён прызнаў віну, стаў на калені. Да нядаўняга часу ў рэжыме інкамунікада трымалі і Марыю Калеснікаву. Летась у лістападзе зняволеная пабачылася з бацькам. Фота сустрэчы гэтаксама апублікаваў Роман Пратасевіч. Других каких-то подробностей я пока что приводить не буду. Вы можете увидеть все сами в коротких видео, которые мне удалось снять, и парочки фотографий. Чаму рэжым менавіта цяпер пачаў паказваць сваіх апанентаў пасля доўгай ізаляцыі? На думку палітычнага аглядальніка Валера Карбалевіча, гэткім чынам Лукашенко падае сігнал, што гатовы да перазагрузкі стасункаў. Адресат першы – гэта унутраная аўдыторыя, паказаць, што ўлады не такія жорсткія, што гатовы да нейкіх гуманных крокаў. Ну, а другі адресат – это Захад, это спроба нейкім чынам разам з прэзідэнцкай выбарчай кампаніяй легітымізавацца ў вачах заходніх палітыкаў. Вось толькі Захад чакае больш сур'ёзных крокаў, на якія Лукашенко пакуль не ідзе. Сярод іншага спынення падтрымання Расіі ў вайне супроць Украіны і вызваленні ўсіх палітвязняў. Пра гэта акурат перад святамі заяўлялі прадстаўнікі амбасады ЗША ў Мінску. Я не выключаў бы, што з'яўленне такіх карцінак можа быць працягнута, як і памілаванне пэўнай невялікай колькасці людзей. Але я не чакаю некай сістэмнай лібералізацыі.
І тое пацвярджаюць лічбы. Гэтак паводле вясны летась амаль 9 тысяч беларусаў прайшлі праз затрыманні, ператрусы і допыты. З іх каля 6 тысячаў судзілі паводле палітычных справаў. Праваабаронцы прызналі палітвязнямі амаль 600 асобаў, а вось на волю паводле указу Лукашэнкі выйшлі ўсяго 227 беларусаў. Наста Печанькова, Белсат. Так званыя кандыдаты на так званых выбарах загаварылі. У агітацыйны перыяд праграмы пачалі трансляваць у эфіры дзяржаўнага радыё. Гэтак Олег Гайдукевіч прапанаваў пераход у будучыні да яшчэ больш закрытай сістэмы. Кандыдатаў меліся б вылучаць рэжымныя партыі і так званы усебеларускі народны сход. Юлія Цяльпук. Раніцаю пасля раства абраным у супернікі Лукашэнку асобам дазволілі зачытаць свае выбарчыя праграмы. Першы Олег Гайдукевіч, які абяцае гэтым разам дайсці да канца, не здымаючы кандыдатуры. Ад імя ліберальна-дэмакратычнай партыі прапанаваў змены ў выбарчае заканадаўства. Мы прапануем на заканадаўчым узроўні абмежаваць удзел у выбарах некампетэнтных палітыкаў, здраднікаў, прадстаўнікоў пятай калоны. Мы мусім быць абаронены ад палітыканаў, ад тых, хто хоча ісці на прэзідэнцкія выбары, каб развязаць свае асабістыя пытанні. Гайдукевіч паказвае, што рэжыму недастаткова максімальна ціхіх выбараў сёлетняга ўзору. Без моцных кандыдатаў і апазіцыі, як у 2020-м. Хоць у спісах ёсць Ганна Канапацкая, што называе сябе апазіцыянеркаю. Індывідуальная прадпрымальніца, былая дэпутатка палаты прадстаўнікоў і колішняя сябра партыі АГП таксама за змены ў выбарчы кодэкс Беларусі. У сваёй праграме яна прапаноўвае абмежаваць одну асобу 2-4гадовымі тэрмінамі на найвышэйшай дзяржаўнай пасадзе, забяспечыць выкананне спецыяльных гарантыяў кіраўніку дзяржавы, які змяняецца, прадстаўнікам найвышэйшай дзяржаўнай наменклатуры ды іхным сямейнікам, ператварэнне сістэмы дзяржаўнага кіравання ў форму парламенцкай рэспублікі. Ні Гайдукевічу, ні Канапацкая не надасца магчымасці зрэалізаваць свае планы, кажа палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Але ідэю Гайдукевіча рэжым можа зрэалізаваць, хоць і з невялікай імавернасцю. Не выключана, што пры далейшым развіцці гэтых аўтарытарных тэндэнцыяў, можа быць, ён і дойдзе да таго, плюне на всялякую імітацыю і да таго, што кіраўніка краіны, то, што называецца паводле Канстытуцыі прэзідэнта, будуць выбіраць нейкія прадстаўнікі народа на тым жа всебеларускім народным сходзе. Заўтра чацвёрка, якая суправаджае Лукашэнку, будзе прамаўляць на БТ, што ёсць абавязковую часткаю электаральнай кампаніі. Чаго чакаць ад лідара рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці пачулі ўжо сёння на радыё. Прапануем пашыраць магчымасці парламенцкай партыйнай дыпламатыі, дамагацца адмены санкцыяў, забяспечыць максімальную актывізацыю супрацы ў межах саюзнай дзяржавы ЕАС, Шанхайскай арганізацыі супрацы, БРИКС, правесці рэвізію мэтазгоднасці ўдзелу ў міжнародных арганізацыях, пагадненнях і канвенцыях. У сваім жа агітроліку Хижняк куды больш засяродзіўся на сацыяльных абяцаннях. Люди, комфортная среда и экология, молодежь, образование и наука. Гайдукевич, Хижняк і Сыранкоў у адной камандзе. Апошні сказаў, што, цытата, «ідзе на выбары не за мест, а разам з Лукашэнкам». На адзінкавых фота ў соцсетках і матэрыялах прапагандыстаў бачым іхныя сціплыя і ціхія пікеты. Беларусы праходзяць міма. Калі замест сапраўднай кампаніі у тебе толькі імітацыя, яна не можа выглядаць як рэальная палітычная дзейнасць. Это пугало на агародзе. Быцца в руки, ноги, голова, але ўсё роўна ніводнае пугало, нават самае лепшае, не будзе реально выглядаць як чалавек. Тое самае і з тымі, хто імітуе палітычную барацьбу. Сам Лукашенко штодзень мае доступ да электарату. Я не пытаюсь силой как-то удержать власть. У выступах кандыдатаў на радыё і тэлебачанне ён удзелу не бярэ. Ды агітацыйную барацьбу склаў на сваіх давераных асобаў. Есть приглашение китайского руководства побывать в Китае. Юлія Цяльпук, Белсат. Дзеяў 1994 да стэрыльнага спектаклю 2025. Супольнасць «Сумленныя людзі» прэзентавала дакументальны фільм пра гісторыю выбараў і іх імітацыі ў Беларусі. У гадзіннай стужцы інтэрв'ю з кандыдатамі ў прэзідэнты мінулых гадоў, кадры дэбатаў ды архіўныя выданні навінаў. У фільме ініцыятыва паказала, як палітычныя рэпрэсіі, адсутнасць роўных магчымасцяў і непразрыстасць выбарчага працэсу паўплывалі на аб'яўленыя вынікі выбараў. Паглядзець фільм цалкам вы можаце на YouTube-канале супольнасці «Сумленныя людзі». Напярэдадні выхаду відэа кіраўніца ініцыятывы Алена Жываглот распавяла Белсату пра мэту
стварэння гэтага фільму. Мы сейчас находимся в той точке, когда политическое поле так зачищено, что нам показывают, свиту Лукашенко, да, вот этих вот спойлеров. И создается иллюзия или ощущение, что в реальности не из кого выбирать. Вот. Поэтому мы подумали, что важно показать, как плавно, планомерно менялось, зачищалось политическое поле, политический ландшафт, поговорить с очевидцами, поговорить с участниками, участницами. И в этом фильме сделать такой исторический экскурс и вдохновить белорусов, надеюсь. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова перайсці па QR-кодзе, які вы бачыце на экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Але памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. І да іншых навінаў. Патрабаванне да вытворчасці і продажу электронных цыгарэтаў плануюць узмацніць. Да заўтра на прававым форуме трывае грамадскае абмеркаванне законапраекту. Грамадзяне могуць дасылаць свае прапановы. Пра тое, якія змены ў заканадаўстве запланавалі чыноўнікі, глядзіце ў наступным матэрыяле. Рынок вейпаў у Беларусі чакаюць сур'ёзныя змены. Прынамсі, увозіць у краіну прылады для палення і вадкасці для іх дазволяць толькі юрыдычным асобам, якія маюць ліцэнзію на гуртавы гандаль таварамі такога кшталту. Гэткую прапанову Міністэрства падаткаў і збораў прапісалі ў новым законапраекце, што праходзіць цяпер грамадскае абмеркаванне. Гэта наступная хваля манополізацыі рынка. На рынке тытунёвых вырабаў у нас сёння ёсць сапраўдная манаполія, складаючаяся з 3 кампаній. Гэта Нёман, гэта кампанія Тапузільця, гэта кампанія Алексіна, які лічыцца сапраўдным гаманцом Лукашэнкі. У Белдзяржхарчпраме, што выступіў ініцыятарам абмеркавання праекту новага закону, узмацнення патрабаванняў да вейпаў патлумачылі ў тым ліку эканамічнымі прычынамі. Каля 77% рынку аднаразовых электронных цыгарэтаў, больш за 26 тысяч штук, імпартуюцца нелегальна і рэалізуюцца без праходжання працэдуры пацверджання адпаведнасці, без выплаты акцызаў. Недаатрыманая сума акцызаў складае каля 130 мільёнаў беларускіх рублёў на год. Папулярнасць вейпаў за апошнія гады ў Беларусі павялічылася, канстатуюць у Рэспубліканскім цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. А вось звычайныя цыгарэты абіраюць усё менш беларусаў. Пры гэтым летась Лукашенко заявіў: табачная отрасль по-прежнему остается одним из значительных источников пополнения бюджета. 2,5 миллиарда рублей в 2023 году. Ці змогуць прапанаваныя змены на рынку электронных цыгарэтаў палепшыць прыбыткі ў тытунёвай галіне? Я бы не казаў, што з прыбыткамі тытунёвай галіне дрэнна, бо гэта та галіна, у якой кошты рэгулюе дзяржава, яны вельмі высокія, і тыя людзі, якія паляць сігареты ў Беларусі, назіраюць, як штогод падвышаюцца акцызы на 17%, было падвышэнне на 40%, і гэта б'е па гаманцам наўпрост беларусаў. Я бы казаў тым, што дзяржава жадае больш. Новы законапраект прадугледжвае і іншыя абмежаванні для электронных цыгарэтаў. Прынамсі, аўтары дакументу прапануюць забараніць размяшчаць прыборы для палення на адкрытых вітрынах ды прадаваць праз інтэрнэт, што цалкам прыраўняе іх да тытунёвых вырабаў. Вось толькі прыхільнікі электронных цыгарэтаў часта кажуць пра меншую іх шкоду для здароўя. Очень сложно ответить, что более вредно, вейп или обычная сигарета, потому что сложно понять, что мы сравниваем. Количество содержащихся токсинов и канцерогенов в каком количестве вещества. Единственное, что мы можем точно сказать, что вейпы тоже содержат химические вещества, которые оказывают негативное влияние на здоровье человека. Павышаная рызыка анкалагічных захворванняў, цукроўкі, толькі некаторыя з наступстваў палення электронных цыгарэтаў. Летась чыноўнікі прапанавалі забараніць іх продаж у Беларусі. Поставлена задача председателем Совета Республики о том, чтобы проработать этот вопрос и вынести законопроект о запрещении вейпов в нашей стране. Грамадскае абмеркаванне законапраекту, што ўзмоцніць патрабаванні да ўвозу і рэалізацыі электронных цыгарэтаў, скончыцца 9 студзеня. Аднак на адмысловай старонцы на прававым форуме, мяркуючы з колькасці каментароў, яно не выклікала ажыятажу. Ірына Юрыева, Белсат. У Беларусі ўсё больш людзей памірае на пажарах. З пачатку года ад агню загінула 31 асоба.
Паводле міністэрства надзвычайных сітуацыяў гэта амаль на чвэрць больш, чым за аналагічны леташні перыяд. За мінулыя сотні ахвярамі пажараў сталіся 4 асобы. 2 чалавекі загінулі ў агні ў жылым доме ў Баранавіцкім раёне. Яшчэ адзін памёр ад атрыманых 31 снежня траўмаў у медычнай установе ў Гомельскай вобласці. 4-ты смяротны выпадак адбыўся ў Віцебску. Таксама адзначаюць у МНС, у параўнанні з мінулым годам амаль на 70% вырасла колькасць траўмаванняў у пажарах. Трынаццаць асоб загінулі, і яшчэ прынамсі 18 атрымалі раненні ў выніку ўдару кіраванымі авіябомбамі па Запарожжы. Расійскія войскі атакавалі жылыя раёны і прамысловы аб'ект. Момант атакі трапіў на запіс відэарэгістратара аднаго з аўтамабіляў. На месцы трагедыі працуюць ратавальнікі, медыкі і паліцыя. Кіраўнік Запорожскай абласной вайсковай адміністрацыі Іван Федараў паведаміў, што сітуацыя застаецца крытычнай. На 9 студзеня ў горадзе абвешчаны дзень жалобы. Першы брыфінг пасля канчатковага зацвярджэння перамогі на выбарах і адразу гучныя заявы. Прэзідэнт-элект ЗША Дональд Трамп абвінаваціў свайго папярэдніка Джо Байдена ў распальванні вайны ва ўкраіне. Раскрытыкаваў палітыку ЗША адносна НАТО і нават заявіў пра свае прэтэнзіі на тэрыторыю Грэнландыі. Што гэта азначае для Беларусі, у матэрыяле Руслана Ігнатовіча. Трамп знайшоў вінаватага ў нападзе Расіі на ўкраіну. На ягоную думку, гэта Байден. Гучную заяву ён зарабіў на першай прэс-канферэнцыі пасля перамогі на прэзідэнцкіх выбарах. Ён абвінаваціў дзейную адміністрацыю Белага дому ў шэрагу стратэгічных памылак, у тым ліку ў перамовах пра магчымы ўваход Украіны ў НАТО. Я магу зразумець пачуцці Расіі на гэты конт. У гэтых перамовах было зроблена шмат памылак, і калі я пачуў, як Байден вядзе перамовы, я сказаў, вы ў выніку апыняцеся ў стане вайны. Вось толькі падобна для украінскага боку такія заявы былі чаканымі. Заявление Трампа лишний раз подтвердило, что он готов пойти на уступки России по теме членства Украины в НАТО. Такие предположения были раньше, просто сам Трамп об этом не говорил, об этом говорили его советники, помощники, представители его команды. Але галоўнае, на думку украінскага палітолага, што заявы Трампа не адпавядаюць рэчаіснасці. Трамп сказал в очередной раз неправду. Не приглашал Байден Украину в НАТО. И Украина не ставила вопрос о вступлении в НАТО. Речь шла только лишь вот о промежуточном этапе. Поэтому либо Трамп ошибается, либо ему дали неправильную информацию, либо он просто говорит неправду. Вызначыў Трамп і тэрміны, калі можа сустрэцца з Пуціным, каб абмеркаваць сітуацыю ва ўкраіне цягам найбліжэйшых 6 месяцаў. І паводле Валерыя Кабалеўскага, калі гаворка пойдзе пра саступкі украінскага боку, гэта стане кепскім сігналам для нашай краіны. У гэтым сэнсе Беларусь тады апынаецца сапраўды ў сферы ўплыву Расіі, і для нас это вельмі кепская навіна, дзе мы вымушаны будзем адмовіцца на доўгі час ад сваіх памкненняў да дэмакратыі, да свабоды ў Беларусі, да нацыянальнага адраджэння, да еўрапейскага выбару. Што ж да адносінаў дэмакратычных сілаў Беларусі і ЗША, то ў найбліжэйшай перспектыве пагаршэння стасункаў не прадбачыцца. Таксама няма падставаў казаць пра спыненне стратэгічнага дыялогу. Трэба працаваць з шырокім палітычным класам Злучаных Штатаў. Такія сувязі ёсць. Трэба працаваць і з Кангрэсам, трэба працаваць і з экспертамі, трэба працаваць і з дзяржаўным дэпартаментам, іншымі дзяржаўнымі установамі Злучаных Штатаў. Белы дом таксама заўсёды адкрыты да таго, каб узаемадзейнічаць. Гэта было і падчас першай кадэнцыі Трампа. У сваім выступе Трамп закрануў і пытанні геапалітычных інтарэсаў ЗША. Гэтак ён заявіў, што Грэнландыя і Канада мусяць стаць частку Злучаных Штатаў. Акрамя таго, ён выказаў намер перайменаваць Мексіканскі заліў у амерыканскі. Словы абранага прэзідэнта ЗША выклікалі абурэнне ў Капенгагене і Атаве. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Беларусь будзе прыярытэтным кірункам падчас старшынявання Польшчы ў Еўразвязе. Гэткімі словамі польскі прэм'ер-міністр Дональд Туск падсумаваў сустрэчу са Святланай Ціханаўскай.
Палітыкі сустрэліся ў межах трохдзённага візіту абранай прэзідэнткі ў Варшаву. У гэтыя хвіліны Святлана Ціханаўская сустракаецца з беларускай грамадзянскай супольнасцю. На месцы працуе наш карэспандэнт Андрэй Сульжыц. Андрэй, вітаю цябе і перадаю табе слова. Прывітанне, вітаўце. Святлана Ціханаўская сёння прыбыла з афіцыйным працоўным візітам у Варшаву. Праграма на гэтыя 3 дні даволі насычаная. Распачала сваю працу дэмакратычная лідарка сустрэчаю з прэм'ер-міністрам Польшчы Дональдам Тускам. Палітыкі абмеркавалі праблемы беларускай дыяспоры ў Польшчы, магчымасць пашырэння выдачы польскіх візаў для беларусаў, сітуацыю на мяжы, а таксама магчымыя крокі для вызвалення палітвязняў. Асаблівую значнасць сустрэчы з польскім прэм'ерам надае той факт, што з 1 студзеня Польшча ўзяла старшыняванне ў еўразвязе. Як адзначыў Дональд Туск, Беларусь будзе прыярытэтным напрамкам. Таксама Святлана Ціханаўская правяла сустрэчы са спікерам польскага сейму Шыманам Галоўням, міністрам у справах еўразвязу Адамам Шлапкам і прыняла ўдзел у паседжанні камітэту еўразвязаўскіх і замежных справаў. У гэтых сустрэчах паўдзельнічалі таксама кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік Ціханаўскай у аб'яднаным пераходным кабінеце Павел Латушка, спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава ды іншыя прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці. А вось непасрэдна ў гэтыя хвіліны у варшавскім палацы Тышкевічаў-Патоцкіх праходзіць апошняя на сёння сустрэча з удзелам Святланы Ціханаўскай. Вось за гэтымі прыадчыненымі дзвярыма праходзіць цырымонія ўзнагароджання выбітных асобаў медалямі Францыска Скарыны за плённую працу на карысць Беларусі, а таксама за гонар і годнасць. Гэтыя ўзнагароды, заснаваныя аб'яднаным пераходным кабінетам, і традыцыйна ўручаюцца асобам за дасягненне ў дзейнасць на карысць Беларусі. Заўтра у дэмакратычнай лідаркі таксама дзень сустрэчаў. Гэтак Святлана Ціханаўская сустракаецца з кіраўніком польскага МЗСу Радославам Сікорскім, таксама з міністрам эканомікі і адукацыі. Вечарам жа у Святланы Ціханаўскай адбудзецца урачыстая сустрэча з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам. Белсад будзе абавязкова сачыць за імпрэзамі і сустрэчамі высокага ўзроўню. Студыя. Андрэй, дзякую табе за гэтыя падрабязнасці. З намі на сувязі быў наш карэспандэнт Андрэй Сульжыц, які сочыць за трохдзённым візітам Святланы Ціханаўскай у польскую сталіцу. І да іншых тэмаў. Працоўныя рэсурсы нам патрэбныя, але некантраляваная міграцыя – гэта бяда. Лукашенка, які сваімі дзеяннямі вымусіў сотні тысячаў беларусаў пакінуць краіну, чарговы раз узняў праблему міграцыі, назваўшы яе сур'ёзным выклікам для Беларусі. І прыгразіў захаду чарговай хваляй нелегальнай міграцыі з трэціх краінаў. Лукашенка падкрэсліў, што не мае намеру абараняць ад мігрантаў суседзяў, якія ўводзяць супраць ягонага рэжыму эканамічныя санкцыі. А таксама зазначыў, што ўсё часцей у Беларусь едуць людзі з усходу без кампетэнцыяў і прафесійнай падрыхтоўкі. У сітуацыі патрэбы працоўных рук мігрантаў давядзецца навучаць. Беларусаў выціскаюць з Беларусі, а на іх месца, безумоўна, трэба некага запрашаць. Ну вось нам Александр Лукашенко даў адказ, каго будуць запрашаць. Будуць запрашаць людзей з усходу, якія шукаюць, можа, мірную краіну для жыцця. Не такая вялікая праблема, безумоўна, такіх людзей можна навучыць, можна інвеставаць, насамрэч даволі хутка акупаюцца такія інвестыцыі, калі людзей навучаюць нейкім працоўным прафесіям. Безумоўна, гэта не будуць праграмісты, высокаякасныя спецыялісты, урачы, інжынеры. Магчыма, і такія будуць, але не лічу гэта вялікай праблемай, такое можна зрабіць. Польскі бок зазначае, мігранты не спыняюць спробаў нелегальна мінуць мяжу. Узвядзенне плоту і ўмацаванне памежнай зоны дапамаглі знізіць колькасць атак і прымусілі мігрантаў шукаць абыходы і ўразлівыя ўчасткі ў абароне. Пра гэта ў эфіры польскай радыёстанцыі РМФ распавёў камандуючы аперацыяй «Бяспечнае Падляшша» Аркадыюш Шкутнік. 8 студзеня адзначаюць 90-годдзе з дня нараджэння чалавека, чыё імя сталася сінонімам рэвалюцыі ў музыцы і культуры 20-го стагоддзя – Элвіса Прэслі. Кароль рок-н-ролу, як яго называлі мільёны прыхільнікаў, назаўжды змяніў музычны свет.
Ён стаўся не толькі сімвалам свайго часу, але і іконай, якая працягвае натхняць новае пакаленне. Голас Элвіса Прэслі пазнавальны з першых нотаў. Ягоныя гарачыя танцы ды абаяння скарылі мільёны сэрцаў па ўсім свеце. Нарадзілася зорка рок-н-ролу ў 1935 годзе ў мястэчку Тупалоў у штаце Місісіпі. Першую песню «My Happiness» прысвяціў маці, а затым былі гіты «Jailhouse Rock», «Love Me Tender», «Gaunt Dog», якія сталіся гімнамі цэлай эпохі і зрабілі Элвіса каралём рок-н-ролу. Вось гэта элвісаманія, яна была цалкам накрыла ўсю Амерыку, і той свет, куды далятаў тэлевізія тагачасная, вось гэтыя сродкі. Элвіс, як вядома, ён жа яшчэ зняўся ў кіне, і вось праз гэта ён стаў сусветнай зоркай. А да Савецкага Саюза ўсё гэта не далятала. Акторская кар'ера спевака налічвае больш як 30 фільмаў, у якіх ён прадэманстраваў усю шматграннасць. Ад рамантычнага героя да вясёлага хулігана. Памёр Элвіс Прэслі заўчасна, у веку 42 гадоў у сваім памесці Грэйсленд. Спявак нібыта прыняў вялікую дозу супакойвальных лекаў, і паводле афіцыйнай версіі у яго спынілася сэрца. Навіна пра гэта шакавала прыхільнікаў. Дасюль існуе легенда, што кароль рок-н-ролу жывы. Ён быў вельмі смелы чалавек у тым сэнсе, што ён не шукаў сабе рэферэнсаў, таму што тады таксама вельмі істотна было, пад каго ты пяеш, якім голасам ты пяеш. І вось гэты ягоны ўласны голас, уласны пошук сабе, гэта і было для мяне самае істотнае. Элвіс быў Элвісам. Амаль праз паўстагоддзя пасля смерці Элвіса Прэслі ягоная творчасць застаецца актуальнаю. Гіты гучаць у фільмах, рэкламах і на радыёстанцыях па ўсім свеце. Алесь Залеўскі, Павел Алейнікаў, Белсад. Віктара Бабарыку паказалі жывым. Праваабаронцам вядомая яшчэ прынамсі 8 палітвязняў, якіх утрымліваюць у рэжыме інкамунікада. Гэта Мікалай Статкевіч, Сергей Ціханаўскі, Ігар Лосік, Максім Знак, Мікалай Банькоў, Александр Францкевіч, Андрэй Навіцкі і Уладзімір Кніга. Чаму рэжым пасля амаль 2 гадоў апублікаваў кадры з Віктарам Бабарыкам? Ці зроблена гэта адмыслова перад інаўгурацыяй Дональда Трампа? Мой калега Віталь Бабін паразмаўляў на гэтую тэму з Валерыем Кавалеўскім, кіраўніком агенцтва Еўраатлантычнай супрацы. Праз момант у праграме «Белсад Зум» заахвочваю застацца.